У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Пане, успомнij про заповед свой и николи не забывай про життя убогих Твоих. Устань, Пане, оборони справу свою и выслухай просьбы тых, хто шукає Тебе. Гэтымі словамі антифона на ўваход пачынаем святую мшу, на якую збіраемся каля алтара Пана ў першы дзень тыдня, каб аддаць пашану і падзяку нашаму Айцу Небеснаму, адначасова адчыняючы нашыя сэрцы на Божую ласку, мы прыбліжаемся да гэтай Божай мудрасці, якую можам спазнаваць праз Слова Божае, а ўмацоўваць нашыя сэрцы гэтым хлебам жыцця, які дапамагае нам у дарозе да нябеснай Айчыны. Прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем прасіць Бога міласэрнасць для святой памяці Анны Ядко у 8-ю гадавіну смерці, выпрошваючы для яе ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, даведзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету. Прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, навученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебе Айцом нашим. Узмацни у наших серцах дух Твоего сыноўства, каб мы могли атрымаць абяцаную спадчыну праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь.
Читание книги мудрости Соломона. Ночь вызволения была предвещена Отцом нашим, бо яны подбадзёрыліся, твердо ведаючи, яким обяцанням поверили. Народ Твой чекал выратавання справядлівых і згубы сваіх ворагаў, бо праз пакарання наших противников Ты покликал и прославил нас. Предвечные дети добрых потаемно приносили ахвяры и в згоде установили боский закон, каб святые однолькова судзельнічалі у тым самым добры и небяспецы. І яны пачалі ўжо спяваць гімны айцоў. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Радуйтесь у Пану справедливые, праведным належить хвалить Его. Щасливый народ, Богом якого есть Пан, народ, який Он вибрав собі у спадщину. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Вось вока Пана над тими, хто Його боїться, над тими, хто сподяється на Його милосердність, каб Ён душу їх уратував ад смерті і накормив їх у час голоду. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Душа наша чекає Пана, Ён наша допомога і оборона. Милосердність Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємося. Щасливий народ, який Пан собі вибрав. Читання послання до Габрэяў. Браты, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяемся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры, пакліканы Абрагам паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры, ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў шатрах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання. Бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры і бясплодная Сара, насуперак стараму ўзросту, атрымала сілу, каб зачаць патомства, паколькі лічыла вартым даверу таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад амярцвелага, нарадзілася так шмат, як зорак нябесных і незлічоных пясчынак на беразе мора. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайте и будьте готовые, бо Сын Человечий прийде в тую годину, коли вы не думаете. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus сказав своїм учням: «Не бойся, малий статок, бо сподобалося Айцу вашому дать вам володарство. Продайте, що маєте, і дайте милостину. Зробіть собі торби, які не нищаться, скарб безмежний у небесах, куди злодій не проникне і де моль не знищить. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Нехай стегны ваши будут подперезанные, а светочи запаленные, а вы, подобные до людей, які чекають вертання свого Господара з весілля, каб коли прийде і постукається, одразу odczynić йому. Щасливі тие слуги, яких Господар знойде у чуванні, коли прийде. Сапраўды кажу вам, што ён падперажыцца і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і застане іх за гэтым, то шчаслівыя яны. Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы уварвацца ў дом свой. Будьте ж і ви готовыя, бо у гадзіну, аб якой не думаеце, прийде Сын Чалавечы. Тады сказаў Пётр: «Пане, гэтую прыпавесць расказваеш нам ці ўсім людзям?» Пан жа сказаў: «Хто ж ёсць верным і разумным эканомам, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі, раздаваць ім у свой час меру хлеба? Шчаслівы той слуга, якога гаспадар, калі прыйдзе, знойдзе, што ён так робіць. Сапраўды кажу вам, што паставіць яго над усёй маёмасцю сваёй. Калі ж слуга гэты ў сэрцы сваім скажа: не хутка прыйдзе гаспадар мой, і пачне біць слугаў і служанак, і есці, піць, і упівацца, то прыйдзе гаспадар слугі гэтага у той дзень, калі ён не чакае, і ў гадзіну, аб якой не ведае, і жорстка пакарае яго, і спаткае яго лёс няверных. А той слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не быў гатовы і не рабіў паводле волі яго, будзе моцна пабіты. Той жа, які не ведаў і зрабіў вартае пакарання, будзе пабіты мала. З кожнага, каму дадзена шмат, і спагнана будзе шмат з яго, і каму даручана шмат, ад таго больш і запатрабуюць». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Umiłowane u Chryste, Pano, braty i siostry, напевно, кожен з нас амаль штодзённа визнає віру у нашого Айца Небесного, віру у Святую Троїцю, хоча ж би про знак крижа. Може, хтось штодзённа адбаўляе ружанец, і на пачатку мы вызнаем так само нашу веру. Гэтая молитва, якую ведаем ад маленства. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага. Але чи мы калі-небудзь задумываемся над апошнімі строкамі гэтай молитвы? Веру у адзіны хрост для адпушчэння грахоў, чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Веру ў змёртвых паўстане і жыццё вечнае
у будучым свеце. Калі мы поўныя сіл, маладыя, калі мы ставім свае планы, мы над гэтым, напэўна, не задумываемся. Гэта, напэўна, нам здаецца дзесьці далёка, калі будзем у старэйшым, можа, узросце. Але так сапраўды мы не ведаем ні дня, як чуем сёння, ні гадзіны, калі гаспадар прыйдзе, калі Пан пакліча нас да айчыны вечнай. Мы перажываем сапраўды вельмі добры перыяд. Лета, хоць не заўсёды спрыяе пагода, але, нягледзячы на ўсё, мы думаем, можа, пра адпачынак, пра тое, каб дзесьці паехаць у нашым гэтым часе у отпуск. Але менавіта ў гэты перыяд мы чуем Божае Слова, якое заклікае нас быць пільнымі і разважліва пражываць свой час. Гэтае слово можа стаць для нас своеасаблівым духоўным аднаўленнем, бо падчас адпачынку мы схільныя засяроджвацца менавіта на гэтым адпачынку, на падарожжах, на праведванні новых месцаў. Часам мы занадта мала ўвагі надаём духоўным справам. Таму добра, што Езус сёння звяртаецца да нас з гэтымі словамі: «Шчаслівыя тыя слугі, якіх Пан знойдзе чуйнымі, калі прыйдзе». Слова Езуса сёння трывала укаранёная ў рэальнасць, але ў той жа час выходзяць за рамкі зямнога вымярэння. Яны адкрываюць два вымярэнні нашага жыцця, ні адно з якіх нельга адкінуць або ігнараваць. Яны заахвочваюць нас умела жыць у абодвух вымярэннях, часовым і вечным. Гэта значыць глядзець на паўсядзённае жыццё з пункту гледжання вечнасці і ў той жа час ісці да вечнасці праз паўсядзённае жыццё. Христос сёння ставіць нас у перспектыву сваіх двух прышэсцяў. Першае прышэсце адбудзецца ў апошні момант нашага жыцця. Гэта значыць, у момант нашай смерці. Другое прышэсце будзе яго урачыстым вяртаннем у славе ў канцы свету, калі ён прыйдзе судзіць жывых і мёртвых. Каб абодва прышэсця былі плённымі для нас, мы павінны падрыхтавацца да іх зараз. Такім чынам мы будзем гатовыя адчыніць дзверы нашых сэрцаў, калі Езус прыйдзе і пастукае. Таму у гэтым часе нашага адпачынку, можа, такога лёгкага захавання, калі ставім розныя мэты нашага жыцця, ён загадвае нам неабходнасць быць пастаянна гатовымі да яго прышэсця і выхоўваць у сабе актыўную пільнасць. У чым заключаецца гэтая хрысціянская пільнасць? У сваім вучэнні Христос кажа пра падпаразанне сцёгнаў і запаленне паходняў, каб мы былі як людзі, якія чакаюць свайго Пана, калі ён вяртаецца з вяселля. Такая пільнасць – гэта надзвычай дынамічны настрой. У старажытнасці
Падпяразаванне свабоднай шырокай вопраткі вакол сцёгнаў было неабходнай умовай для свабоды руху падчас працы ці падарожжа. Такім чынам, Езус заахвочвае нашыя сэрцы чакаць Яго прышэсця сярод штодзённых спраў. Запальванне паходняў у сваю чаргу паказвае на неабходнасць распазнаваць сітуацыю і дзейнічаць у патрэбны час, нават уначы, бо гадзіна прышэсця Пана невядомая. Аднак гэта не павінна выклікаць у нас страху. Не бойся, малы статак, бо айцу вашаму спадабалася даць вам валадарства. Аднойчы Ян Павел II у сваёй прамове паказаў вартасць, у якой праяўляецца хрысціянская пільнасць. І ён звяртаўся тады да моладзі. Што значыць сказаць быць прыгатаваным? Гэта азначае, што я імкнуся быць чалавекам сумлення, што я не падаўляю і не адкідваю гэтага сумлення. Я называю добро і зло сваімі імёнамі і не сціраю іх. Я культывую добро ў сабе і імкнуся палепшыць зло, пераадолець яго ў сабе. Гэта вельмі фундаментальная справа, якую ніколі нельга прыменшваць, адсунуць на другі план. Не. Яно ўсюды і заўсёды першароднае. І гэта тым больш важна, чым больш абставіны, здаецца, спрыяюць нашаму цярпенню зла, нашаму лёгкаму вызваленню ад яго. Асабліва, калі іншыя паводзяць сябе такім чынам. Я назіраю, што далей азначае. Я заўважаю іншага. Я назіраю, што азначае. Любоў да бліжняга, што азначае элементарная міжасабістая салідарнасць. Гэтыя словы выдатна суадносяцца з вучэннем папы Францішка, які падчас сустрэчы таксама з моладдзю заклікаў іх быць актыўнымі, удзельнічаць у паўсядзённым жыцці і блізкасці да Хрыста і шчодра удзельнічаць у служэнні іншым, асабліва тым, хто мае патрэбу. Парады абодвух папаў актуальная і каштоўная не толькі для моладзі, але і для ўсіх нас. Жывучы такім чынам, мы не будзем баяцца невядомай будучыні, але жывучы мудра сваім паўсядзённым жыццём, мы будзем ісці да вечнасці з мужнасцю, быццам сустракаем нашага самага каханага чалавека, наш найвялікшы скарб, якім ёсць Хрыстус. Гэты мужны падыход праілюстрованы таксама словамі святой Тэрэсы ад дзіцяткі Езус, сказанымі незадоўга да яе заўчаснай смерці. Манахіні, якія атачалі яе ложак, перапыняючы свае малітвы, спыталі яе, ці не баіцца яна сустрэчы з Езусам. Яна проста адказала: «Не, калі я сустрэну яго, я кінуся яму на шыю і скажу яму, што люблю яго. Амен». А зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася.
Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. І ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Собраная у імя Езуса Христа, маем надзею, што нашыя супольныя малітвы, якія цяпер узносім да Бога Айца, будуць выслуханыя. Молімся за святога Айца, за біскупаў і святароў, каб вялі усіх вызнаўцаў Христа да еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Євангеліє Христа, заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молімся за нараджоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання праслаўлялі Бога за Яго дары і заўсёды былі вернымі Яму. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто дарагі нашаму сэрцу, але папярэдзіў да нябеснай Айчыны, за памерлую Анну Ядко у 8-ю гадавіну смерці, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве ахвяры Езуса Христа, яны атрымалі радасць прабывання сярод збаўлёных у небе. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся выконваць яе. Цябе просім. Наш добры Ойча, мы верым, што Ты суцешыш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта праз Христа Пана нашага. Боже наш Ойча, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Боже наш Ойча, просім, приймі. Боже наш Ойча, просім, приймі. Боже наш Ойча, просім, приймі. Все, що ми от Тебе маєм у житті, нашую радость, боль, працу і любов. Боже наш Ойча, просім, приймі. Боже наш Ойча, просім, приймі. Молитеся, браты і сестры, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Боже, прийми ласкаво дари
якія ты сам удзяліў касцёлу, і сваёю моцаю перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim Угору серці znosimy do Pana, подякуємо Пану Богу нашому. godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Твоя безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвы паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, пра Анну, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста.
Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое Твое владарство и моц и хвала хвала навеки. навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. З Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово, и будзе оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, учив Ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у
Jezu тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Иисус тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Молимся. Боже наш Ojcze, niechaj udzielu Świętej Komunii dać nam zbawienie i umacuje nas u świetle Twojej prawdy, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Слухаем парафіяльні об'яви. Сьогодні 19-та звичайна неділя. Вітаємо нашій парафіяльній супольності клірика Євгенія, які проходять у нашій парафії літургічно-душпастерську практику. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак успомін святой Клары Панны, у чацвер свята святого Максіміляна Марыя Кольбы, святара і мучаніка, апекуна нашай дыяцэзіі. У 8:30 ружанец для ружанцовага кола святого Максіміляна. Саме гэта дзень малітоўнай памяці тых, хто загінуў у лагерах і турмах за веру і любоў да бліжняга. Наступную нядзелю літургічным сваім святого Яцка святара у 9:30 ружанец для ружанцовага кола святого Яцка. У чацверак заўсёды святая гадзіна з 23:00 да поўначы. У пятніцу 15 жніўня будзем адзначаць урачыстасць небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая ўрачыстасць, значыць, мы павінны ўдзельнічаць у святой імшы і ўстрымацца ад цяжкай працы. Святыя імшы ў нашым касцёле ў 8, 10, 15 і 18 гадзін. На кожнай святой імшы свячэнне плёнаў і кветак. Таксама гэта 15 дзень месяца, дзень міласэрнасці. Асабліва запрашаем на вяночак да Божай міласэрнасці і святую імшу 15 гадзін. З 13:00 будзе магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакраменту. Таксама ў гэтую пятніцу не абавязвае пост. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілішках у 14 гадзін. У наступную нядзелю распачынаем навенну 9-дзённую малітву перад надыходзячай урачыстасцю Маці Божай Чэнстахоўскай. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сушанства рыхтуюцца Юры Дукель, Ашмяны, вуліца Ўсходняя, Анжеліка Чашчына, Ашмяны, вуліца Будаўнікоў, Нікіта Вінцеловіч, Ашмяны, вуліца Барунская, Діана Зарэцкая, Ашмяны, вуліца Чырвонаармейская, Віталій Юхевіч, Ашмяны, вуліца Мінейкі і Ірына Грыб, Дзятлава, вуліца Перамогі. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні адышоў вечнасць наш парафіянін Сергей Малышка, 40 год. Вечны адпачынак дай яму Пане, святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачывае ў супакоі вечным. Вечны адпачынак дай яму Пане, святло вечнае, няхай яму свеціць, няхай адпачывае ў супакоі вечным. Вечны адпачынак дай яму Пане, А святло вечное нехай йому світить, нехай відпочиває в супокої вічним. Амен. Даверим розпочати тиждень всі нашої парафії Маці Божої Ясногорської, помолимося в добрим надворі і Божим благословенні на час жнива, а так само за Владислава Пелецька, Яну Жуковську, за Ілю Карпінська і Катерину Шидловську, за Ярослава Бальцевича і Наталію Криштапович, за Павла і Вольгу Шемюць, які вчора в нашому костюлі заключили сакраментальний суженський союз. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, в наших потребах, не погарджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды, выбавляй нас заусёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногорская, Мария Пани Ясногорская,
Мария Пані Ясногурская, жадаем всім благословенного тижня і сьогоднішнього недільного відпочинку. На гэты тиждень приймемо Боже благословення. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Милость Божию сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу хай гучить і знов. Ми, брати у Христі, єднає нас любов, пісня хвали Богу хай гучить і знов. Ангел Панський звістував Панні Марії і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, że mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i staniech im świeci. Wiecznie, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku i staniech im świeci. Amen. W imię
Отця і Сина, і